Шановные коллеги, сябры, заходит старый год, полный тревог, полный клопотов, проблемаў з одного боку, з другого боку, полный нейкіх приемных падзеяў. Наперадзе новые чаканні, новые выпрабаванні. Вельмі хацелася б пажадаць усім, незалежна ад таго, ці гэта журналіст, ці гэта рэдактар, ці гэта выдавец, усім сябрам ваш, каб наступны год быў больш вясёлы, каб у нас атрымалася ўсё тое, што мы планавалі, але не атрымалася ў мінулым годзе. Хай нашим сем'ям таксама ззяе сонейка, і таксама хочацца ўзгадаць тых бажаўцаў, якія, на жаль, сёння знаходзяцца ў зняволенні, і перадаць ім словы падтрымкі. Хай усё зменіцца да лепшага, хай будзе радасна у вас на душы, не гледзячы на ўсе гэтыя праблемы і клопаты. Што яшчэ хацелася б сказаць? Ведаеце што? Сёлета не было у нас свята Люсіі. Традыцыйна шведская амбасада ў Беларусі ладзіць традыцыйнае гістарычнае свята шведскае напярэдадні калядаў. Сёлета гэтага свята не было за ўсім вядомых прычынаў. Вельмі хацелася б, каб гэтая Люсія, гэта свята святла, яна была ў нашых душах, не гледзячы на тое, ці святкуем мы гэта свята зараз у Беларусі ці не. І каб гэта Люсія дарыла нам надзею на лепшае і прагу да таго, каб гэта лепшае дасягаць. З Новым годам вас, з калядамі, сябры!